Увага, увага! Сёлета усім глядачам строго забараняецца прагульваць прэм'еры, па непаважлівых прычынах адмяняць сустрэчы з любімымі артыстамі і выходзіць з тэатра ў дрэнным настроі. Вось апошняя трупа беларускага дзяржаўнага маладзёжнага тэатра вам сама не дазволіць зрабіць. Надоечы тэатр адкрыў 28-й сезон і спяшаецца падзяліцца сваёй яскравай энергіяй. Трэба сказаць, што галоўнымі словамі кіраўніцтва на першым зборы трупы былі пра заклік набрацца сіл і цярпення. Зараз тэатр перажывае складаны перыяд. У калектыва няма мастацкага кіраўніка, які год няма сваёй пляцоўкі. Рэпетыцыі спектакляў праходзяць у кабінетах. Праўда, з апошнім ужо ёсць значныя зрухі. В плане, в общем-то, декабрь 2011 года это первый пусковой комплекс, который на Козлова 17 находится. А там уже потихоньку въедем в один пусковой, откроется остальное здание. Когда-то в последующем откроется и бывшее на Машерова 33, бывший молодежный театр, то здание, которое сейчас находится на окончательной стадии проектирования. Актеры театра вельми чекают вас на своих спектаклях. И не хвалюйтесь. Никто не ставит перед вами задачу переглядеть все спектакли, але хоть бы обранные. Незадолго до завершения сезона молодежный театр выпустил премьеру. Спектакль «Сестра моя» по мотивах оповести классика польской литературы Генрика Сенкевича «Ганя». Постановку актерам и театру у литеральном сенсе подарила молодый талиновитый режиссер Катерина Аверкова. Подарила и тем самым быцам улила у репертуар театра новую кроу. Нареште у трупы молодежного театра з'явилась сапраўды молодежная постановка. Гэты спектакль з'явіўся яшчэ 2,5 гады таму, як сумесны праект Акадэміі мастацтваў, Польскага інстытута і ўласна Кацярыны Аверкавай. У навучальных мэтах Каці напісала інсцэніроўку аповесці Сянкевіча і паставіла са сваімі вучнямі. Спектакль 2 гады з поспехам ішоў на студэнцкай сцэне, а калі выканаўцы галоўных роляў Генрыка і Гані, Міця Сямёнаў і Алена Вайцюхоўская пасля заканчэння вышэйшай навучальнай установы патрапілі ў маладзёжны, пастаноўку было вырашана перанесці на сцэну тэатра. За вельмі короткі тэрмін, за 2 тыдні, да маладых дзейсных асоб далучыліся старажылы трупы. І паверце, і тыя, і іншыя прадэманстравалі найвышэйшы клас акцёрскага майстэрства. Народ шустры і рызыкоўны, так што публіцы адставаць не варта. Будзьце ўважлівымі і як мага больш тэатральнымі.